Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне. Кася, салют. А я вось так, ну что, атрымаў? Ура! Я перамагла, я перамагла! Катя, не крычы так. О, Лесікля, прывітанне! Салют, сябры, прабачце, я так загулялася, што нікога не заўважыла. Што, цікавая гульня? Вельмі! Вы бачылі, як я ўсіх адолела 7 разоў! Ого, відаць, даўно гуляеш. Не, нядаўна. Адразу як прачнулася, так і пачала. А ўчора перад сном я 3 гадзіны гуляла. Вось. 3 гадзіны без перапынку? Так. А што? Хіба ты не ведаеш, што нам, дзецям, у камп'ютар толькі паўгадзіны гуляць можна? Паўгадзіны? Ну вы скажаце. За паўгадзіны толькі разгуляцца можна. Да таго ж, чым яшчэ займацца? Шмат чым. Напрыклад, сябрамі на вуліцы пагуляць. Сябрамі? Ну, добра, вядома, але камп'ютарныя гульні мне больш падабаецца. А яшчэ ўзяла б і кніжку, якую пачытала. Лесік, ну якія кнігі ў час камп'ютара? А чаму не? Прыдумаў! Кнігу чытаць трэба, літары складваць, а ў камп'ютары, калі ласка, усё адразу відаць. Хочаш гуляй, хочаш кіно ды мульцікі глядзі, а калі, напрыклад, мне спатрэбіцца пра што-небудзь даведацца, і тут мне камп'ютар дапаможа. Значыць, па-твойму, можна і без кніг абысціся. І вельмі лёгка. А ты не баішся, што кнігі на цябе пакрыўдзяцца за такія словы? Кнігі, ну што ты такое кажаш? Хіба яны могуць? Уяві сабе. Вось, чуеш? Гэта кніга якраз зараз мне кажа, што пакрыўдавала. Ой, не можа быць. І што не будзе болей табе казкі расказваць. А што я такога сказала? Праўду! Хіба можна на яе крыўдзіцца? Напраўду? Не, але ты, Кася, на гэты раз не правая. Вы згаварыліся. Ну і добра, я і без вас цудоўна пагуляю. Вось з маім любіменькім камп'ютарам. Ой, што гэта? Камп'ютар! Ты чаго? Згас. Усё зразумела. І камп'ютар таксама пакрыўдзіўся на твае словы пра кнігі. Але чаму? Я ж пра яго нічога дрэннага не гаварыла. Таму што ён ведае, што без кніг яго самого не было б. Як гэта? Давайте спачатку мульцік паглядзім, а потым мы з Лесікам табе і ўсім нашым гледачам растлумачым. Ну, добра, давайте. Як тут мой камп'ютар? Можа, запрацаваў ужо? Не. Ну, чаму? Чаму ён пакрыўдзіўся з-за таго, што я пра кнігі дрэнна сказала? Тлумачце зараз жа, вы абяцалі. Бо менавіта з кніг усё пачыналася. Яны доўгі час захоўвалі ў сабе ўсе веды. І камп'ютары з'явіліся толькі дзякуючы кнігам. Праўда? Ніколі пра гэта не думала. А трэба было. У кніг вельмі доўгая і цікавая гісторыя. Мы ўжо пра гэта гаварылі, Кася, памятаеш? Памятаю, здаецца. Тады давай праверым, што ты запомніла. Добра. Што ж я памятаю? Што спачатку кнігі былі глінянымі, такія таблічкі з надпісамі. Правільна. А пазней з'явіліся кнігі з папіруса. Яны шпалеры вельмі нагадвалі. Сапраўды. А звычайныя кнігі са старонкамі прыдумалі пра шмат стагоддзяў, і былі яны спачатку рукапіснымі. Так, іх вельмі доўга стваралі. І цаніліся такія кнігі вельмі высока. Усё змянілася, калі навучыліся друкаваць кнігі. Іх стала болей, і ўсе змаглі іх чытаць і набываць веды. Вось бачыш, Кася, ты сама ўсё цудоўна ведаеш. У кніг была доўгая гісторыя, а камп'ютары з'явіліся зусім нядаўна. І замянілі кнігі. Я б так не сказаў, Касечка, наадварот. Гэта ў кніг з'явілася больш магчымасцей. Раней кнігі былі толькі папяровыя, а цяпер ёсць і электронныя кнігі. Праўда. Да таго ж ні адзін мульцік, ні адзін фільм не стварыць без прыдуманай і напісанай гісторыі. Многія спачатку існуюць у кнігах. Выходзіць, сапраўды, без кніг і дагэтуль не абысціся. Так і ёсць, а ты іх так абразіла. Ну,
Ну, гэта я дарэмна, конечно. Я вельмі хочу, каб яны мне даравалі. Кніжачкі, прабачце мне. Усе кніжачкі мне прабачце. Ну, што яна кажа? Зараз. Што прабачае? О! І камп'ютар запрацаваў. А ён таксама дараваў табе. А можна мне зараз яшчэ пагуляць у ім? Думаю, Кася, з цябе на сёння хопіць. Ну, добра. Тады давайте кніжку пачытаем. Вось гэта іншая справа. Слухайце. Дзякуй. Да, вось гэтая старонка. Аднойчы у далёкай краіне адбылася гэта неверагодная гісторыя. Увага! Пачынаем падвядзенне вынікаў віктарыны «Веру-не веру», якую мы разам з часопісам «Умняша» абвясцілі ў адной з нашых мінулых праграм. Трэба было адказаць на хітрае пытанне. Ці верыце вы, што пінгвіны на зіму ляцяць на поўнач? Ну і вядома, намаляваць на гэту тэму малюнак. Правільны адказ. Пінгвіны не ляцяць ні на поўдзень, як усе птушкі, ні тым болей на поўнач. Таму што яны ўвогуле лятаць не ўмеюць. Гэта было пытанне з падвохам, і вы з ім цудоўна справіліся. Малайцы! Вас не заблытаеш. Пераходзім да ўзнагарод. Першы пераможца Дубко Назар з Віцебска. Віншуем! Ён правільна адказаў і намаляваў вось такога прыгожага пінгвінчыка. Выдатна, Назар! А вось што ён нам напісаў. Добрый дзень, Кася і Лесік. Я вас люблю. Вы мілыя і прыгожыя. Я заўсёды гляджу вашу перадачу. Ой, як прыемна! Мы цябе таксама любім і ўсіх нашых гледачоў. Назару 6 гадоў, ён вучыцца ў першым Г-класе, матэматычным, дарэчы. Ого! Ты, мусіць, вялікі разумнік. Так, Назар вельмі любіць вучыцца, а яшчэ ён займаецца ў гуртку «Парасткі», дзе малюе і вырабляе з гліны цацкі. Які ты таленавіты! Мы вельмі рады з табою пазнаёміцца, Назар. А яшчэ мы рады пазнаёміцца з Бароўскай Верай з Мінска. Вось яе фота з малюнкам-адказам. Салют, Верачка! Ты вельмі сімпатычная, амаль як я. І малюнак у цябе прыгожы. Верачка восенню пойдзе ў школу, але яна ўжо умее чытаць. Вось дык разумніца. І гэта не ўсё. Яна яшчэ сама малюе і піша кнігі. Ого! Яе першая самаробная кніга называецца «Прыгоды двух матросаў» пра кругасветнае падарожжа на караблі. Так трымаць, Вера! А яшчэ яна вучыць англійскую мову, займаецца спартыўнай гімнастыкай і маляваннем. І кожную раніцу разам з малодшай сястрычкай Юляй прачынаецца, каб з намі разгадваць загадкі і глядзець мульцікі. Які ў нас цудоўныя і таленавітыя гледачы. І іх многа. Наступныя фіналісты – нашы добрыя сябры. Кірыл Міраслаў і Анжалічка Кур'яновіч з Мінска. Яны правільна адказалі, і вось іх малюнак. Ой, класны пінгвінчык, як на сапраўднай карціне. Вы, як заўсёды, малайцы. І таксама нашы пераможцы. А наступны ліст, відаць, крыху затрымаўся, але мы вырашылі і яго далучыць. Ён ад даўняга сябра і аматара нашай праграмы Лёні Васіленка з аграгарадка Крукавічы Калінкавіцкага раёна. І хоць мы раней падводзілі вынікі некаторых конкурсаў, але гэта нічога. Абставіны розныя бываюць, таму мы рады паказаць малюнкі і адказы Лёні. Лёня напісаў: «Я даўно ўжо не дасылаў вам лістоў, але перадачу вашу ўсё роўна глядзеў кожны дзень. Вось мае адказы на пытанні. А таксама я прыдумаў імя для дамавіка. Венька, альбо Дабрадзей». Цудоўныя імёны, Лёня. Мы цябе таксама абвяшчаем пераможцам. Усім, каго мы сёння назвалі,
належаць падарункі ад нас і часопіса «Умняша». Віншуем! Вельмі спадзяёмся, што яны вам спадабаюцца. Ну а зараз яшчэ адзін мультфільм. Шкада, але час развітвацца. Так, нас чакаюць дзённыя справы і новыя адкрыцці. Дзень толькі пачынаецца. Не прапусціце ўсё самае цікавае. Ну і нашу праграму, вядома. Бывайце, сябры! Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым